Здравствуйте, дорогие друзья! Привитание! Когда погода шепчет, а желание путешествовать только усиливается, на самом деле не так-то просто на карте Витебской области выбрать очередной населенный пункт. Ну, сегодня мы в Шаркаўшчыне, ці Шаркоўшчыне, як правильно мы даведаемся у мясцовых жыхароў, и таксама нас чакае вельмі цікавае и смачное свято. Сегодня попробуем разные виды клёцок, мы здесь впервые. Ну что, Шарковщина, пошаркали? Пошаркали. Сегодня экскурсию по Шаркаўшчыне для нас правядзе настаўнік гісторыі Михаил Пугаўка. Михаил, добрый день. Добрый день. Михаил, вот побач з нами такі домик, вельмі сціплы и, ну, такие маленечки, вясковые. Честно говоря, не очень привлекательные, так вот, на первый взгляд. Ну так, але есть. вы ўжо нам тут паспелі сказаць, што калісьці гэта была сядзіба. Вось гэта дзіва дзіўнае. Так, гэта была сядзіба. Сядзіба даволі-такі магнацкага рода, лапацінскія. У 18 стагоддзі яны мелі вялікія зямельныя надзелы ў нашых краях. І ў 1770 годзе сюды прыязджае Ян Нікадзім Лапацінскі і будуе сабе сядзібу. Двухпавярховая, з калонамі, закладае тут аранжарэю, вялікі парк, выкапываются пруды, строится каплица. Это значит, что человек, ну, хотел тут надолго замацеваться. И вот то, что мы видим вокруг, это остатки этого парка. Вот Пруды. Тот пруд впереди, Так, это тот это самый так. пруд. Это все, это была лапацінскіх сядзіба полностью. Ну, а от самой сядзібы застаўся только один флігель. Зараз это жылы дом. На жаль, падчас Вялікай Айчыннай вайны сядзіба была разбурана. Застаўся только вось невялікі яе фрагмент. Но война, я совершенно точно уверен, не могла разрушить историю. Может быть, даже уничтожить какие-то легенды, связанные с этой усадьбой. Ёсць у нас цікавая легенда з гэтай сядзібай звязана пра мясцовых Рамео і Джульетту. У пана, як заўсёды, быў сын. Сын пакахаў дзяўчыну простага паходжання. Каханне было вялікім, бацькі былі супраць, асабліва паніча. Ну, а маладыя людзі, не выцерпеўшы такіх вось адносін са стараны бацькоў, закончылі жыццё самагубствам і іх пахавалі затым у капліцы. Ну, а нашы гэтыя пруды, которые зараз засталіся, атрымалі не зусім добрую славу. Ёсць у нас тут праблема, што людзі штогод патапляюцца. А вось ад аранжарэі нічога не засталося? Ну, ад самой аранжарэі, канешне, не засталося, только засталіся некалькі дрэў, кустарнікаў такіх рэліктавых. А што ў аранжарэі было? Можа, тут нейкая, не ведаю, наладзілі вытворчасць тэкілы, Ну, шаркаўшчынскай? на жаль, пра гэта тут ніхто не скажа, бо падзеі былі даўнішнія. Но местные жители же вот что-то выращивают. Откуда мы знаем, что там? Заўсёды мясцовыя в этих вырошчваюць. Халапеню, я бачу. Ну, например, да. Михаил, а мы пачыналі нашу вандроўку з таго, што дагэтуль мы не высветлілі. Ўсё ж такі Шаркаўшчына, Шаркаўшчына ці Шаркоўшчына? Ну, увогуле, што я магу сказаць. Калі мы возьмем старыя карты, там, стагоддзя 19-18, вы увогуле не знойдзеце саму назву Шаркаўшчына. Будут две Шаркаўшчыны. Старая Шаркаўшчына і новая Шаркаўшчына. А мы сейчас... Мы зараз увогуле знаходзімся Не ў Шаркаўшчыне. не ў Шаркаўшчыне. Отлично. Умоўна можна так сказаць, это Чырвоны двор. І нават вуліца, якая вядзе да гэтага парка, яна называецца у нас Краснадворская, калі на рускі манер кажучы. І сама Шаркаўшчына, ну, на першы склад націск прыпадае, так? Сама легенда ёсць такая цікавая пра паходжанне Шаркаўшчыны. Звязаная яна з хлопчыкам, Шарачком.
И Это имя, Ён фамилия Это или- Ён широкі быў, шырачок не, или шарачок? от слова «шеры». А, шэры. Ну, то есть серы. Вочы у яго былі шэрага колеру, зато яго і так празвалі шарачок. Калі ён уже вырас, Кстати, очень бацька яму з ягонымі сынамі падзяліў зямлю, якая ў іх была. І аднойчы разам са сваім сынам Янкай, дарэчы, рака у нас так называецца, ўсё у нас звязана гістарычна, скажем так, адправіліся апрацоўваць свой кавалак зямлі. Ну, хлапчук, конечно, стаміўся, пашоў там адпачываць. Ну, а як ребенок, он не адпачывае, он заўсёды нешта там Ищет творыць. проблемы для Да, себя и родителей да, потом. да. Вось он там калыпаўся ў зямлі. І як закрычыць, бацька там і коня кінуў. і Нафта! ўсё. Хацелось бы, ну, на жаль. Атрымалася яшчэ лепш. Забіла крыніца. І з бацькам яны абсталявалі гэта месца, зрабілі калодзеж, паставілі кружку, каб людзі маглі. Людзі, якія хадзілі праз гэтыя мясціны да сваіх зямельных надзелаў, летам асабліва, калі было спякотна, прыхадзілі сюды і пілі гэту ваду. Ну і называлі гэта мясцовасць Шаракоўшчына. Ну а затым нешта адпала, нешта дабавілася і засталася Шаркушчына. Ну, я уверен, есть еще какие-то варианты, может быть, связанные с этимологией слов, да? Шаркаць. Например. Ну вось. Так, ёсць і такая Простите. легенда. Яна намного прасцейшая, такая, менш, можа, романтычная, але на самой справе Шаркушчына славіцца чым? Тым, што тут вельмі шмат гліны, і у нас такія цяжкія глебы. І калі дождж пройдзецца, то зразумела, што на нагах у нас заўсёды будет это вось глина, альбо гразь какая-нибудь. Ну и как ад яе пазбавіцца, мы робім. І вось это сугучнасць гэтых гуку, скажем так, яна неяк вот даёць шарканне нейкае. Ну, а как насчет версии, что здесь у вас очень много плотвы? Ну, гэта навукоўцы выводзяць фінскай мовы. Наш корань шарк это Акула, что ли? не, то это плотва. Ёсць у нас рака, нават цэлых две, это рака Дзесна і рака Янка. Ну, людзі ловяць і на сённяшні дзень з добрымі уловамі прыходзяць дадому. А англійская версія, адкуль у нас, ну, наш моладзь-то англійскую мову добра ведаюць, вот ім вельмі прыемна, каб гэта была акула. Акулі край. Але ж дзе ж ім тут было вадзіцца і калі? А кто знает, кто знает. Пруды тут у с вас прудами? глубокие. А, Михаил, ну вось одну сядзібу мы паглядзелі, але ведаем, што ёсць яшчэ адна сядзіба Федаровічаў, калі не памыляюсь. Так, яна у нас знаходіцца на супрацьлеглым краю Шаркушчыны. Паміж зноў-такі старай і новай. Не, там адназначна нават, што ў новай Шаркушчыне. Ну, Да, А поедем дакладней в нават у новый Базымполе наш такая мясцовая ёсць назва, называецца Базымполе. Вось туды. в новый микрорайон, в новый, новостройки. Шаркаўшчына некалі была сядзібным краем. Крэдыторы Лапацінскага ў 1802 годзе падзялілі паміж сабой маёнтак на 2 дзясяткі фальваркаў. Ульянова і Базыль-Полле перайшлі ва ўладанне роду Федаровічаў. У пачатку 20-го стагоддзя Федаровічы пабудавалі сядзібны дом у стылі неакласіцызму на беразе Дзесны. У савецкі, постсавецкі час і да 2012 года у будынку сядзібы размяшчалася тэрапеўтычнае аддзяленне Шаркаўшчынскай бальніцы. Непростая история и с церковью иконы Божьей Матери, всех скорбящих радость. Или, как называют храм местные жители, Белая Церковь. Потому что стены святыни всегда были окрашены в белый. Первый деревянный храм на этом месте заложил еще Ян Никодим Лопатинский в 1776 году, в котором меценат и был погребен после смерти. В конце 19 века на месте старой церкви возвели новый храм из кирпича и камня в ретроспективном стиле. В послевоенное время советская власть закрыла святыню и переоборудовала под Дом культуры, а одно время в здании располагался комиссионный магазин. В 1990 году здание вернули верующим и восстановили.
мы оказались в одной из основных точек нашего сегодняшнего путешествия. В храме Успения Пресвятой Богородицы нас встречает настоятель храма, протоиерей Николай Войтов. Здравствуйте. Добрый день. Расскажите немного нам об истории этого удивительного храма и как с этим местом связано имя великого человека. Ну, па-першае, вітаю вас у нашым храме. Чым этот храм унікальны? Тым, што ён пабудаваны святым чалавекам. Ні больш, ні менш. І храм гэты звязаны з імем айца Канстанціна, прасвітара Шаркаўшчынскага, які быў мученіческі забіты у гады бязбожнага ліхалецця. Канешне, гісторыя гэтага храма старажытная. І яна яшчэ ўпамінаецца ў 1639 годзе, калі, нават яшчэ раней, ну, але мы маем здымак гэтага храма, які захаваўся і дайшоў да нашых часоў. Быў храм настолькі стары, што калі дзьмуў вецер, ён увесь шатаўся. Для этого его и подпирали, да, чтобы так, і быў падпёрты 5 каламі, і ўсе бояліся, каб ён не рухнуў. Уступіў служыць айцец Канстанцін Жданаў, малады святар, і вось яго сэрца узрушылася, чаму у нас такі храм, як было сказано, самы стары і самы ветхі у Полацкай епархіі. І вось сваю задуму ён доўга вынашваў, ён звяртаўся да улад, таму што, ведаеце, у той час трэба было атрымаць дазвол на будаўніцтва. І, канешне, нейкія грошы ад расійскай імперыі. Да айца Канстанціна было збудавана многа храмаў тыпавога такога характару, як мы называем мурав'ёўкі такія. Вось. А тут храм, ён такі незвычайны, не падобны ні на якія храмы. Па-першае, ён збудаваны з дрэва, ну, але прасторны, высокі такі храм. Гэта значыць, сам айцец Канстанцін, ён удзельнічаў не толькі... Ён быў як і ў якасці архітэктара-праекціроўшчыка. Ну, не самы архітэктар, але ён падказваў, як гэта будаваць, і многа думак ягоных у гэтым храме, я думаю, існуюць. За намі мы побачым цудоўны іканастас, які быў заказаны ў майстроў у Маскве. Гэты іканастас зараз, ён, канешне, не так выглядае, як быў пры айцы Канстанціне. І многія іконы былі айцом Канстанцінам прывезеныя, купленыя на ахвяраванні да абраходцаў з Масквы. Вось, айцец Мікалай, наконт святыняў. Мы ведаем, што штосьці захавалася з тых часоў, але нам падказалі яшчэ месцічы, што таксама жыхары нясуць у храм таксама нейкія свае каштоўнасці. Ёсць дзве іконы, якія захаваліся са старажытнага іканастаса яшчэ той царквы, якая была да айца Канстанціна. Гэта вобраз Господа Иисуса Христа и Маті Божией. Но еще в храме, насколько я знаю, есть мощи Константина Жданова, а на территории захоронены его родители и его жена. Так. Ведаеце, як храм айца Канстанціна. Усю сваё жыццё ён пакінуў тут. Ну, але зямное жыццё пакінуў у горадзе Дзесне. І доўгі час ён быў пахаваны там. Зараз мошчы знаходзяцца ў Полацку. Ну, але, ведаеце, не пакінуты і гэты храм. І, ведаеце, мы заўсёды адчуваем і адчувалі, што бацюшка Канстанцін заўсёды з намі. І прыхажане таму заўсёды помнілі нават у савецкі час пра яго. І калі, напрыклад, ужо паднялі яго мошчы і стало пытанне аб яго кананізацыі, то, канешне, задумаліся, дзе пакінуць яго нятленнае цела, мошчы. І, канешне, вырашылі, што гэта будзе спачатку Дзесна. А затым, канешне, памяць пра бацюшку стала больш распаўсюджвацца. Людзі пачалі ехаць і з дальніх краёў.
И тому, конечно, лепшее место, конечно, было центр нашей епархии, это кафедральный собор города Полоцка. А тут покинули нам частинку мощу. Спасибо вам огромное за этот интересный рассказ. Здесь очень много всего, с чем хочется познакомиться поближе, в том числе с вашей помощью. Дякую велике, дякую. Дякую. Божої допомоги усім вам. Як сказав Михаил, мы зараз знаходзімся на одной з дзвюх цэнтральных плошчаў Шаркаўшчыны. І вось мяне прывабілі слупы, на якіх ёсць герб Шаркаўшчыны, і ён мяне крыху здзівіў. Бо там ёсць выява ягад. І ягады, я так разумею, што гэта не журавіны, а брусніцы. Гэта так. Але ўсе вось блытаюць, што і лічаць, што журавіны, а ўсё-таки брусніцы. Но брусника ягода, конечно, очень полезная, но я совершенно точно знаю, что специально в Шарковщину за ней никто не ездит. Почему именно брусника тогда на гербе? І наш край таксама славіцца тым, што ёсць балоты, і на іх расцець як і журавіны, так і брусніцы. Ну, вырашылі, што будуць брусніцы, героі, якія складалі этот герб, стваралі. Но вообще герб мог выглядеть и иначе, я думаю, учитывая, что это 1503 год, да, год, когда впервые как-то упоминается Шарковщина. За это время было столько исторических периодов, что можно было выбирать любой. І тут ёсць праўда. Быў праведзены цэлы конкурс, і адна з прапаноў была вынесці на этот герб элемент гербу першых уладароў Шаркаўшчыны, а гэта Юрый Дэспат Зяновіч. І у рода Зяновічаў быў чорны ворон, у дзюбе якога быў пярсцёнак. І вось была спроба зрабіць такі герб. Але вырашылі ўсё ж такі пайсці больш да таго, што людзям блізка, і ўзялі менавіта брусніцы, ну і Получилось очень мило. Ворон прамяняў пярсцёнак на брусніцы. гарадскую сцяну. Ну і таксама гэта ж мястэчка, якое, як і напэўна і па ўсёй Беларусі, ну, прынамсі непасрэдна ў Віцебскай вобласці, звязаны таксама і з яўрэйскім народам. Так, гэта мястэчка, ну, яны ўсе заўсёды налічвалі вялікую колькасць яўрэйскага насельніцтва. Але вельмі цяжка гаварыць пра лёс гэтых людзей, таму што ў часы Вялікай Адчыннай вайны ў кожным фактычна мястэчку было невялікае гета. Тое самае у нас таксама ў Шаркаўшчыне было гета, у якім былі сагнаны мясцовыя яўрэі, і якраз такі мы знаходзімся у тым месцы, дзе яно фактычна пачыналася. І летом 1942 года, на жаль, адбыліся такія падзеі, пачаліся чарговыя пагромы ў яўрэйскім гета, яўрэі былі выгнаны з дамоў, іх пагналі да ракі Дзесна, дзе былі загадзя падрыхтаваны ямы, і там адбыўся масавы расстрэл насельніцтва. Некаторыя паспрабавалі ўцячы, але паліцаі і ахова, якая ахоўвала гета, яны іх даганялі, ну і там, дзе забівалі. Лёс вядомы. Но здесь в округе лишь единичные здания могут напоминать о том, что и этот город тоже был еврейским. Действительно, ну вот так сложилась история, так сложилась судьба этих людей. Ну а сейчас у нас есть возможность отправиться совсем недалеко, да, от Шарковщины. Так, Михаил, вам дзякуй шчыра за цікавую экскурсію. У Шаркаўшчыну варта прыехаць і знайсці Михаила, ён распавядзе яшчэ шмат чаго цікавага. А сапраўды, вось у Радзюках аграгарадок, я так разумею, так?
там написали, что и у клёцках есть душа. Менавіта сёння. Вось туды и поедем и проверим. Сергей, ты заметил, как в последнее время, куда бы мы ни приехали, клёцкие сами идут к нам в руки? Яны ідуць нам не ў руки, Ваня, а ў рот яны ідуць, гэтыя клёцкі. Ну, действительно, мы с тобой уже и своими руками пытались их готовить, и у нас даже получилось. Ну а сегодня, смотри, сколько всего вкусного, и это все можно дегустировать. Сапраўды, сёння ў Рудзюках свята у клёцак ёсць душа. Дарэчы, ты ведаеш, Ваня, што клёцкі калісьці ў сярэднявеччы выратавалі жыццё цэламу гораду. И этот город... А мы не ведаем назву, гэта легенда. Легенда такая, што быццам бы нейкія войскі асадзілі горад, ну, каб яны пазбавіць іх правізіі, каб яны з голода самі здаліся ў палон. Але не ўсё так проста было. Калі прыйшлі разведчыкі, а нейкая жанчына з астаткаў бульбы рабіла вось гэтай клёцкі, калі яна пабачыла, што гэта не свой, чужы ў горадзе. І яна што робіць? Яна акенца адкрывае і давай клёцкамі, загатоўкамі яго закідала. Той разведчык вяртаецца ў стан свой, прыходзіць да начальніка, кажа: не, так асада, ну, у нас не пройдзе, таму што ў іх яшчэ шмат ежы ёсць. Яны ежай у нас кідаюцца. І вось так клёцкі яны проста знялі асаду і з'ехалі адтуль. Ну, то есть бульба з мясцам, яна нас выратуе. Выратуе заўжды. І вось зараз, я думаю, што мы пойдзем да галоўных зачыншчыкаў гэтага свята, до сельского дома культуры Радзюковского. Да, начнем именно с них, а потом постараемся не растеряться во всем этом многообразии вкусов. Так. Вось такімі прысмакамі сустракае у нас удзельніца народнага калектыву беларускай нацыянальнай кухні і фальклору Груца Ганна Нарбертаўна Долінец. Добрый день. Ганна Нарбертаўна, добрый день. А вось давайте адразу. Груца гэта ж таксама нешта тое, што можна з'есці. Да, Груца назва? Это такая каша. О, съедобная. каша. Якая готовится с гороху, с перловой крупы, Ой, и калипост заправляется грибочками, маслом растительным, цибулькой. А коли ж мясоед, так и шпарочку можно туда добавить. И потом груца. И весело, и весело. И весело, конечно. Но давайте я угадаю, все-таки фирменное блюдо вашего коллектива, наверное, это клёцки. Почему праздник клёцок проходит именно здесь? Это уже 3-й год у нас такое свято. А сёння ж зусім вялікі маштаб у нас, раённае свято. А таму... Мне подсказывают, и 4-й год уже проводите. Уже год, да, я уже запамятовала. Вот. И клёцки уходят у наше национальное блюдо, блюдо нашей кухни. Вот. Клёцки, это ж смачно, клёцки конечно. С душами, а у клёцки ж есть душа, если есть душа, так и веселость, и все. А давайте напомним нашим телезрителям, что значит клёцки с душами, потому что в одной из наших поездок мы такие готовили собственными руками, и мы даже знаем их вкусный секрет. Но расскажите тогда клёцки с душами, особенности ваших. Клёцки с душами – это то, что внутри клёцки. Яны ж бываюць начынне, яны ж бываюць і з грибамі, яны бываюць і з мясом, і з вареным, і з сырым, яны бываюць і з колбаской, которая пальцем пиханая. Пальцем пиханая, а потом посеченная. И добавленная в эту клёцочку. Так что вельми много начиночек. А вот это что за начинка? Вот это начиночка, которая вареное мясо. А, это вареное. Ее можно просто так съесть. Як паштет, да? Можно попробовать. А вот это уже скварочка. Это классичный рецепт. Классичный рецепт. Ее с грибами можно приготовить. Поэтому Сергей, вельми смачно. Если мы сейчас не перейдем непосредственно к готовке клёцок,
их есть будем не мы, а есть будут нас все зрители этого праздника. Потому что людей сапраўды шмат, гэта сапраўднае свята тут атрымалася, і тут вялікая такая праграма забаўляльная ёсць яшчэ. Мы штосьці паглядзім, але ўсё ж такі ежа у нас на першым месцы, потому что мы яшчэ і праглоталі. Ну давайте, Да, вы делаете, вы а мы готуйте. Калі ласка, Давайте так, калі ласка, гэта будзе калі ласка. практыкум, майстар-клас ад шефа. Вось такія прыгажунчыкі ў нашай талерцы, яны не могуць ніяк дачакацца моманту, калі яны ускокнуць у наш страўнічак. Вось, Ганна Нарбертовна, дзякуй вам шчыры, і хай гэтае свята працягваецца тут, у Радзюках, і будзе традыцыйным, і мы яшчэ, можа, прыедзем на юбілейныя, на 5-й, а можа і на 10-й. На вот такую клёцку. Такую клёцку. Давайте будем ставить рекорд. Абавязкова. Ну, а Пробуем. А Спасибо. зараз будем Калі ласка, частаваць. до смачна встречи. есці, Пока. смачна Дякую. есці. Пакуль, гэта дадому не ядоме.